Евангелле паводле Яна. Юдэі ўзялі камяні, каб каменаваць Езуса. Але Езус сказаў ім: « Шмат добрых учынкаў паказаў я вам ад Айца. За які з гэтых учынкаў хочаце каменаваць мяне? Юдэі адказалі яму: « Не за добры учынак хочам каменаваць цябе, а за блюзнерства і за тое, што ты, будучы чалавекам, робіш сябе Богам. Езус адказаў ім: « Ці не напісана ў законе вашым: Я сказаў: вы багі. Калі тыя, да каго было скіравана Слова Божае, называны багамі, а Пісання нельга адхіліць, то чаму ж вы гаворыце таму, каго Айцец асвяціў і паслаў у свет, блюзнерыш? Бо сказаў: Я Сын Божы. Калі я не раблю справы Айца майго, не верце мне. Аднак, калі раблю і не верыце мне, паверце справам маім, каб пазналі і ведалі, што Айцец ува мне, а я ў ім. Тады яны зноў намагаліся схапіць яго, але ён ухіліўся ад рукі іхняй і пайшоў зноў за Ярдан, на месца, дзе спачатку хрысціў Ян, і застаўся там. Многія прыйшлі да яго і казалі: Ян не ўчыніў ніводнага знаку, але ўсё, што Ян казаў пра яго, было праўдай. І шмат хто паверыў там у яго.